Дык вось, у мяне пытанечка. Не хацеў быць слаўна, а прыйшлося. Добра. Вось як. Беларусы жывуць не толькі ў Беларусі. Нечакана. То бок гэта не толькі такое маё нейкае меркаванне. Для мяне, прынамсі, гэта было вялікае адкрыццё. Як прыемна. Падкаст Тутака. Вітаем, з вами другі сезон падкаста Тутака, і ў нас невялікія змены. Насупраць мяне сядзіць усё той же самы прыгажунь Дзміцер Костін. Мяне Это клічуць так. Настасія Суханосік. Вітаю, Дзміцер. Вітаю, Настася, вітаю ўсіх, хто далучаецца до нашага падкасту. Дык вось, пра змены. Мне прыйшлося, я сама захацела, так скажам шчыра кажучы, адабраць мікрафон у Дзміцера, каб правесці гэты падкаст, таму што ў мяне накапілася шмат пытанняў, Дзміцер, на якія, спадзяюся, ты мне адкажаш. І гэта першая змена. Ну, напэўна, для мяне гэта змена такая, што я звычайна па іншы бок мікрафона, скажам так. Я задаю пытанні шмат гадоў. Магчыма, на некаторыя пытанні твае, дзякуючы тым адказам, якія чуў, удасца мне адказаць. Будзем спадзявацца. І другая змена, што цяпер наш падкаст выходзіць не толькі ў аўдыёфармаце, але яшчэ і ў відэа. І дзе можна будзе знайсці наш відэападкаст? Ну, вядома, гэта YouTube канал фонду Тутака. Тут нязменна ўсё застаецца, але таксама цяпер, дзякуючы такой магчымасці, ў Spotify таксама відэафайл будзе змешчаны. Прычым гэты відэафайл будзе змешчаны з тытрамі на польскай мове, таму нашы слухачы, гледачы, якія, магчыма, не валодаюць беларускай мовай даволі добра, будуць мець магчымасць, прынамсі, чытаць і разумець, пра што мы тут размаўляем. Цудоўна. І так, гэта дзве галоўныя змены, але ж усё ж такі. Чаго мы тут сабраліся, Дзміцер? Невялікі такі, можна сказаць, уступ. Я не так даўно пераехала ў Польшу з Беларусі. Тут жыву ў Беластоку, і для мяне, шчыра кажучы, было вялікім адкрыццём. Оказывается, на Падляшшы жывуць беларусы. Выбачаюся, адразу выбачаюся. Я шчыра ўсё жыццё думала, што беларусы жывуць у Беларусі. А тут і велізарная колькасць меншасці беларусаў, якія адчуваюць сабе, якія размаўляюць па-беларуску, і шмат яшчэ розных фактараў тоеснасці беларускай. Дык вось, у мяне пытанечка. Як так сталася, што беларусы жывуць не толькі ў Беларусі? Беларусы жывуць не толькі ў Беларусі, і гэта як бы рэч, якая сягае многіх гадоў назад. Бо вядома, што тэрыторыя Рэспублікі Беларусь, дзяржавы, яна канчаткова аформілася толькі пасля Другой сусветнай вайны. І менавіта праз тое, што гэтыя змены межаў, змены тэрытарыяльнай, дзяржаўнай прыналежнасці земляў, дзе жылі беларусы, адбываліся праз стагоддзі, апынулася так, што значная частка беларусаў жыве па-за межамі Беларусі. Тут не толькі Падляшша ці Беласточчына, гэта таксама Віленшчына, гэта таксама на Смаленшчыне, на Браншчыне, на Дзвіншчыне або ў Латгаліі, у Латвіі. Так што гэтыя супольнасці апынуліся ў свой час па-за межамі, але мне здаецца, што Беласточчына, Падляшша — гэта адзіная такая супольнасць беларуская аўтахтонная па-за межамі Беларусі, якой удалося даволі моцна захаваць сваю тоеснасць і прыналежнасць. Ну, мы, напрыклад, не ведаем пра нейкія беларускія арганізацыі на Смаленшчыне, ці школьніцтва на Смаленшчыне, ці нейкае такое вось беларускае жыццё на Смаленшчыне. Крыху ёсць на Віленшчыне, таксама крыху ёсць у ваколіцах Дзвінска, Даўгавпілса. А на Беласточчыне тут проста, выбух і выквіт гэтага жыцця. Для мяне, прынамсі, гэта было вялікае адкрыццё. Ты згадала, што ты прыехала... То бок гэта не толькі такое маё нейкае меркаванне. Не толькі, напэўна, тваё, бо я таксама, як і ты, прыехаў свайго часу сюды на Беласточчыну 16 гадоў таму. Крыху ведаў, калі хтосьці цікавіцца гісторыяй, то, напэўна, ў падручніках па гісторыі і Супраскі манастыр, і Заблудаўская друкарня з'яўляецца, і такія гарады, як Бельск-Падляскі, Мельнік, Драгічын. У 19 стагоддзі больш пішуць пра Беласток, напрыклад, але пасля 44-го года, калі фактычна вырашаецца лёс Беласточчыны,
Пра беларускае жыццё на Беласточчыне мала што ў нашых падручніках з'яўляецца. Я, вядома, ведаў пра тое, што беларусы жывуць не толькі на тэрыторыі Беларусі, але слаба сабе ўяўляў, як гэта выглядае, колькі тут гэтых беларусаў, колькі тут людзей з беларускім паходжаннем. Бо пра гэта таксама трэба сказаць, што вельмі шмат людзей могуць карыстацца гаворкамі беларускімі, але мець зусім іншую свядомасць. І мова не з'яўляецца такім вызначнікам свядомасці на Беласточчыне. Напэўна, рэлігія, прыналежнасць да праваслаўнай царквы моцна ўплывае на тое, каб гэта ідэнтыфікацыя беларуская захоўвалася. Хаця цяпер ужо таксама вельмі шмат праваслаўных палякаў. І вось таму у мяне тут таксама ёсць пытаннечка, раз мы закранулі тэму рэлігіі. Я сама з горадні, і у нас даволі шмат жыве мясцовых палякаў. І заўсёды была нейкая такая, не веду, думкі у праваслаўных гарадзенскіх жыхароў, што калі ты каталік, то ты паляк. І наадварот, калі ты паляк, то ты каталік. А што датычыцца тут мясцовых? Беларусы гэта ў большасці праваслаўныя ці як тут на Падляшшы? Тут гэта таксама як на Гарадзеншчыне, і гэта класны стэрэатып з часоў расійскай імперыі, дзе стваралі трыадзіны рускі народ, і праваслаўны не мог быць, напрыклад, палякам ці там яшчэ кімсьці, ён мусіў быць рускім, так, ну бо праваслаўны. А ўжо каталікоў, добра, хай будуць палякамі. І так гэта ўсё захавалася. У прынцыпе, да сённяшняга дня шмат хто ідэнтыфікацыю сваю праводзіць выключна на падставе канфесійнай прыналежнасці. У адной і той самай вёсцы могуць жыць людзі, размаўляць на адной той самай гаворцы, напрыклад, на Сакольшчыне. Ёсць мяшаныя каталіцка-праваслаўныя вёскі, але там свядомасць польская у беларускамоўных, так скажам, жыхароў гэтай вёскі ўжо не першае пакаленне, то бок канфесійная прыналежнасць, яна моцна ўплывае на ідэнтыфікацыю. Адзіны рэгіён, дзе даволі цікавая з'ява, пра гэта згадваў Міраслаў Янковяк у часе сваіх даследаванняў у Латгаліі. Там можна было сустрэць каталікоў беларусаў, каталікоў палякаў, і розніца была такая, што каталікі, які размаўляюць на беларускай мове, палякі, які размаўляюць на беларускай мове, там гэта тыя, которые прыехалі з тэрыторыі Беларусі. А мясцовыя каталікі, напрыклад, сябе лічылі беларусамі і лічаць беларусамі. Яшчэ ёсць такія анклавы. Тут ўсё больш-менш адназначна гэты падзел адбыўся крыху раней, хаця трэба сказаць, што ў пачатку 20 стагоддзя тут, на Беласточчыне, беларускі рух, менавіта беларускі, шмат у чым залежаў ад каталікоў. Вельмі шмат дзеячаў беларускай культуры, беларускага руху пачатку 20 стагоддзя, яны выводзіліся, калі яны з Беласточчыны паходзілі, яны выводзіліся з каталіцкіх сем'яў. Ну тут я прыгадаю і ксяндза Францішка Грынкевіча, які ў гародні закладаў гарадзенскі беларускі моладзевы кружок, так, тут і Янка Чарапук з Новага двара таксама, тут і ксёндз Рэшаць, дзядзька пазнейшага гісторыка Юркі Туронка, так. Гэты рух каталіцкі тады таксама часткова успрымаў гэтую беларускую ідэнтычнасць на Сакольшчыне, але ў прынцыпе другая сусветная вайна і прыход саветаў сюды амаль цалкам адрэзалі каталіцкую частку Беласточчыны ад беларускай свядомасці. Зразумела, то бок можна сказаць, што гэта проста стэрэатып. Ну, у пэўным сэнсе стэрэатып, хаця я больш прытрымліваюся такой думкі, што ідэнтычнасць гэта штосьці настолькі асабістае і паходжанне тыпу там столькі працэнтаў беларускай крыві, столькі працэнтаў польскай крыві, і на падставе гэтай
расавай нейкай тэорыі высвятляць, што вось гэты мусіць быць беларусам, ну, не да канца мне гэта блізка. Я лічу, што мы жывем у часы, калі людзі ў прынцыпе могуць свядома выбіраць, так, па розных чынніках. І тут сапраўды чыннік мовы перастае быць ужо такім важным, тым больш, што мы гэта ведаем на прыкладзе Беларусі, дзе па-беларуску амаль ніхто не размаўляе. На Беластотчыне штораз больш польскамоўных беларусаў, людзей, якія маюць свядомасць беларускую, але пры гэтым размаўляюць па-польску, могуць не ведаць беларускай мовы. Усё гэта даводзіць да таго, што як бы гэта ідэнтычнасць нацыянальная, яна крыху інакш фармуецца ад не залежыць ад этнічных каранёў, вось так. Зразумела. Добра, а распавядзі мне такую сітуацыю, што вакол Беластока, Падляшша, возьмем так больш вялікі рэгіён, на Падляшшы даволі такі шмат беларускіх вёсак, на якіх, вось, як ты казаў трошкі раней, што не абавязкова размаўляць па-беларуску, тым больш, што наша размова па-беларуску гэта такая больш класічная, на вёсках размаўляць... У мяне ўжо з акцэнтам. Трошкі размаўляць усё ж такі інакш. Я з задавальненнем паслухаю, я слухала неаднаразова, як Зміцер размаўляе, раю вам таксама паслухаць, як ён гаворыць па-свойму. Гэта ўжо будзе асобная, думаю, тэма для нашага падкаста. Дык вось, вёсачкі. Ёсць такія вёскі, дзе жывуць, можна сказаць, выключна беларусы. І гэта залежыць ад таго, наколькі яна блізка да цяперашняй мяжы, ці ад чаго гэта склалася, чаму ў нейкіх вёсках захавалася гэта беларускасць, а ў некаторых не. Напэўна, вельмі важным чыннікам з'яўляецца прысутнасць беларускай адукацыі. Я маю такую тэорыю, што там, дзе захавалася беларуская адукацыя, там нацыянальная свядомасць і моўная свядомасць асобнасці ад Польшчы мацнейшая. І тут такія вёскі можна сустрэць, вядома, што каля мяжы, але не абавязкова каля мяжы, гэта можа быць як бы у адлегласці, не ведаю, 20 кіламетраў ад мяжы. Ўсё роўна каля мяжы 20 кіламетраў. Ну, у прынцыпе, ўся Беластотчына, увесь гэты арэал, скажем так, этнічна-беларускі, ён увесь пры мяжы знаходзіцца, так? Но бо гэта беларуска-польскае памежжа, яно, калі гаварыць пра гэтую вось такую мяжу супольнага пражывання, то я б назваў гэта так, напэўна, 50 кіламетраў з аднаго боку мяжы і столькі ж з іншага боку мяжы, то бок гэта 100 кіламетраў, дзе жывуць побач стагоддзямі этнічныя палякі, этнічныя беларусы. Ну, в прынцыпе, калі браць вось так мапу ад Аўгустова па Семятычы, уздоўж ідзе такая дарога С-19, і гэтая дарога больш-менш як бы аддзяляе вёскі, дзе можна яшчэ пачуць гаворкі беларускай мовы. Гэта той бок бліжэй да Беларусі, і троху вёсак ёсць па баку заходнім, але ўжо там найчасцей будзе асадніцтва з Мазовша, з Польшчы, як бы з таго боку, з захаду. Добра. Ёсць яшчэ адно такое велізарнае пытанне. Чаму Падляшша? Увогуле, чаму? Адкуль пайшла гэта назва? І ёсць там некалькі варыянтаў, і вось распавядзі, калі ласка. Трэба адразу сказаць, што сённяшняе падляшскае ваяводства гэта не гістарычнае Падляшша. Таму што толькі частка гістарычнага Падляшша знаходзіцца ў межах сённяшняга падляшскага ваяводства, якое ў сабе злучыла некалькі гістарычных такіх тэрыторый. Тут, напэўна, заходняя гэтая частка ваяводства, гэта частка Мазоўша, Мазовіі, так, поўнач гэта Сувальшчына і частка літоўскага этнічнага арэалу, а вось гэты беларускі арэал, ён падзелены сапраўды паміж Падляшшам паўночнай ягонай часткай, бо Падляшша паўднёвае яшчэ застаецца на поўдзень ад Буга, і яно бліжэй Берасця, там, дзе Белая Падляшская, напрыклад, і частку, якую некаторыя называюць Чорная Русь, гэта частка, якая мела сваім цэнтрам горадню менавіта.
Вось горадню Ваўкавыск, Прыемна. а Падляшша яно гістарычна было больш з Берасцем, напрыклад, звязанае. Падляшша гэта рэгіён, пра які пачынаюць згадваць яшчэ дзесьці ў 11, 12, 13 стагоддзях. Сама назва Падляшша паходзіць не ад лесу, як некаторым здаецца, бо чую вельмі часта па-беларуску гавораць Падляссе. Але прыгожа гучыць, мякка так. Мягка, але мы маем сваю назву Падляшша, і гэта назва гістарычная, і звязаная на з тым, што гэта так назвалі землі, якія знаходзіліся непадалёк ад польскіх земляў, непадалёк ад ляхаў. Жывуць пад ляхамі, каля ляхаў. Не сярод ляхаў, бо тады было Паляшша. Цікава. Бо так як Палессе, гэта людзі жывуць сярод леса, таму так называецца. Падляшша гэта каля, і менавіта такая назва была, згадвалася яна у лацінскай назве, часам Подляхія. Такая лацінская назва выкарыстоўвалася ў літоўскай мове. Паленькай, паленькай, ленькай то па-літоўску палякі, а паленькай то значыць таксама Падляшша, то бок гэта этымалогія тут выйграе, хаця ў Польшчы можна сустрэць менавіта гэтую этымалогію, звязаную з лесам. Тады б хутчэй за ўсё рэгіён называўся Падлесся, а не Падляшша, але я тут не спецыяліст, я не буду спрачацца. Напэўна, Падляшша гэта вельмі старая назва, і гэта паказвае, што землі гэтага рэгіёну яны былі заселеныя ўсходнімі славянамі вельмі рана. Першыя гарады, якія згадваюцца на гэтай тэрыторыі, заселеныя ўсходнімі славянамі, гэта, напэўна, Мельнік, гэта, напэўна, Драгічын. Бельск-Падляскі таксама вельмі старажытны горад. Вось. І гэта было такое ядро Падляшша тагачаснага, якое было звязанае і з Каменцам, і з Берасцем, то бок лёс і берасцейскай зямлі, і Падляшша, ён вельмі часта быў падобны да моманту, напэўна, Люблінскай уніі, калі Падляшша, падляшскае ваеводства тагачаснае, яно адышло, паўночная частка Падляшша адышла ў склад кароны польскай, а паўднёвае Падляшша, напрыклад, з Белай Падляшскай, яно засталося ў складзе Вялікага княства літоўскага. Вось. І гэта былі, напэўна, першыя такія згадкі пра ўсходніх славянаў тут. І, напэўна, адтуль таксама бярэцца і свядомасць, бо калі гаварыць пра ідэнтычнасць і свядомасць, назва Беларус гэта даволі сучасная назва мясцовага насельніцтва. Я думаю, што вельмі часта, акрэсліваючы сябе, людзі выкарыстоўвалі проста сама назву Русін, якая абазначала прыналежнасць этнаканфесійную. Гэта была такая супольнасць праваслаўная або уніят усходняга абраду і паходжання ўсходнеславянскага, гэта быў Русін. Калі гаварыць пра дзяржаўную прыналежнасць, то таксама яшчэ ліцвінамі называлі. І тут цікава якраз на Беластотчыне да гэтага часу жывы гэты падзел, бо частка Беластотчыны на поўнач ад ракі Нарва, яна была часткай Вялікага княства літоўскага, а гэтая паўднёвая пасля Люблінская уні была далучана да кароны, і гэтыя жыхары Бельска-Падляшскага, Гайнаўкі да гэтага часу могуць называць сваіх паўночных суседзяў з-пад Міхалова, Нараўкі, называць іх ліцвінамі. То бок Вялікае княства літоўскае няма ўжо даўным-даўно, а назва Ліцвін засталася. Памятаю, была такая нават размова на гэты конт, што вось гэтая назва Ліцвіны, яна больш належыць да таго насельніцтва, якое гаворыць дыялектамі збліжанымі да беларускай літаратурнай мовы. Гэта не да канца так, бо ў 19 стагоддзі Міхал Федароўскі пісаў пра люд Беларусі на Русі літэўскай, то бок Русь, так, то бок хутчэй за ўсё першая такая саманазва, самаакрэсленне, гэта былі русіны. Пазней ужо у
пры стварэнні сучаснай такой ідэнтычнасці нацыянальнай беларускай Беласточчына была бліжэй і Падляшша, і Беласточчына былі бліжэй да беларускага нацыянальнага руху, менавіта таму гэтая свядомасць беларуская з'явілася нават там, дзе людзі карыстаюцца гэтымі пераходнымі гаворкамі, пра якія вядзецца спрэчка. Украінцы лічаць гэта украінскімі гаворкамі, заносяць у склад украінскай мовы, ну і адпаведна спрабуюць людзей тут пераканаць, што яны украінцы. Хаця, як я казаў, ідэнтычнасць часам можа быць звязаная зусім не з мовай, з нечым іншым, так? Добра, гэта такая больш мешанка атрымалася. І тут хацелася б сказаць, што вы толькі што праслухалі 5-хвілінную лекцыю ад Дзміцера Косціна, геаграфічна-гістарычную, адкуль пайшла назва Падляшша. Слухай, но шчыра кажучы, каб зразумець, адкуль насамрэч паходзіць гэта назва, ну, трэба вялікую колькасць кніг прачытаць і зразумець, і ёсць розныя крыніцы паходжання, і кожны выбірае сам для сябе, якую ён можа сам хочаць. Галоўнае, каб не, як у нас у Беларусі, не Беларусія, а ўсё іншае, як заўзгодна. Добра, выбачай, мы будзем з табой трошкі прыгаць з пытання да пытання, таму што ў мяне іх проста велізарная колькасць, там цэлы заплечнік. І наступнае пытанне, якое я хацела задаць, датычна перапісу насельніцтва. Калі я толькі прыехала, я даведалася, што не так даўно адбылася тут у Польшы перапіс насельніцтва, і на Падляшшы, наколькі я ведаю, яшчэ да гэтай перапісы насельніцтва апошняга была велізарная колькасць мясцовых беларусаў, так, польскага беларусаў. грамадзянства. А вось пасля апошняга перапісу людзі сталі менш запісваць сябе як беларусы. З-за чаго гэта? Чаму так сталася? Але ўсё роўна у сябе на вёсцы са сваімі родзічамі яны размаўляюць на гаворцы, на сваёй беларускай мове. Гэта пытанне, адказ на якое знайсці цяжка. Напэўна, гэта пытанне і сацыялагічных даследаванняў, і нейкіх гістарычных такіх даследаванняў, выказванняў, і лепш на гэтае пытанне за мяне, напэўна, адказалі б нейкія там прафесары, выкладчыкі, даследчыкі. Але так размаўляючы з мясцовымі беларускімі дзеячамі, таксама з даследчыкамі, усе адзначаюць адну такую з'яву, як асіміляцыя. І гэта штосьці, што можа не да канца дыяспары беларускай, якая жыве тут у Беластоку, зразумела. Любая меншасць, якая знаходзіцца сярод большасці, з часам адбываецца асіміляцыя моўная, культурная, і гэта натуральная з'ява, асабліва ў часы глобалізацыі. Так, ну класна было, калі не было радыё, калі не было тэлебачання, жыць сабе на вёсках і размаўляць на сваёй мове, і магчыма толькі час ад часу, паехаўшы кудысьці там у цэнтр, у павет ці ў гміну, нават выкарыстаць гэтую польскую мову ламаную, якой там навучыліся, але адукацыя польская, сродкі масавай інфармацыі, цяпер інтэрнэт, гэта ўсё прывяло да таго, што раз меншы арэал мае беларуская прысутнасць як такая. Гэта вельмі цяжка нават у адной сям'і проста затрымаць гэтую беларускую мову, так? Не ведаю, ну не забароніш дзіцяці глядзець нейкія мульцікі на польскай мове, не забароніш яму мець зносіны з сябрамі на вуліцы. Вось. І таму паступова адбываецца гэты працэс асіміляцыйны, які таксама у пэўным сэнсе звязаны таксама з гістарычнымі нейкімі падзеямі, так, бо, напэўна, міжваенная Польшча не была добрым домам для беларусаў. І многія памылкі, якія тады адбыліся на гэтых тэрыторыях, яны пазней, у час Другой сусветнай вайны, прывялі да трагічных падзеяў, калі мне здаецца, што
яшчэ больш развіўся нейкі такі антаганізм паміж беларускай і польскай супольнасцю. Падзеі 45-46 гадоў на Беласточыне, тут згадаю пра райд аддзела Рамуальда Райса Бурага ці дзейнасць іншых атрадаў польскага падполля антыкамуністычнага, яны прывялі да таго, што беларусы баяліся прызнавацца да сваёй тоеснасці. Нярэдка выпраўляючы дзяцей у той час у гарады, казалі, ты толькі не прызнавайся, размаўляй па-польску. І людзі з траўмай пераязджалі, яны ўжо, вядома, сваіх дзяцей вучылі размаўляць па-польску, і свядомасць таксама праз гэта пераходзіла. Так, я нерэдка чуў, напрыклад, са мной чалавек размаўляе па-беларуску, кажа, ну як, я полька, я ж у Польшчы нарадзілася. То бок, як бы тут замяняе гэтую свядомасць, прыналежнасць грамадзянская, так? Нярэдка ў Польшчы можна сустрэць гэта незразуменне таго, што хтосьці можа быць грамадзянінам Польшчы і быць не палякам. Была такая, напрыклад, акцыя, бадай што ў пачатку 2000-х гадоў, калі хацелі прадстаўнікоў розных нацыянальных груп далучыць да гэтай акцыі маладых людзей, каб яны сказалі, што я там беларус, я паляк. І была праблема, бо беларусы і літоўцы, напрыклад, адмовіліся прыняць удзел у такой акцыі, таму што на той момант дзеячы не адчувалі сябе палякамі адначасова. З 2011 года ў перапісах насельніцтва ёсць магчымасць пазначыць падвойную прыналежнасць нацыянальную, то бок нярэдка людзі нараджаюцца ў мяшаных сем'ях, так? І дзве культуры адначасова прысутнічаюць, ці выхоўваюцца, ці жывуць проста людзі ў двух культурах, і ёсць такая магчымасць у Польшчы пазначыць прыналежнасць да адной культуры, да другой, выбраць, которая першая, которая другая. Дзеячы беларускія, канешне, крытыкуюць вельмі моцна такі падыход, таму што з аднаго боку улады тлумачаць, што гэта дапаможа тым, хто не да канца ўпэўнены ў сваёй беларускасці, пашырыць сваю свядомасць і нейкім чынам павялічыць колькасць беларускай прысутнасці ў перапісе, а з другога боку ёсць меркаванне такое, што гэта дае магчымасць асімілявацца, пераходзіць паступова да польскай нацыянальнай свядомасці, так, этнічнай свядомасці. Не скажу, што гэта такая грамадная, як бы, і нечаканая з'ява змяншэння колькасці беларусаў. Першы перапіс такі у нармальным разуменні гэтага слова ў Польшчы прайшоў у 2002 годзе, і тады беларусаў на Беласточыне было каля 50 000. Тады было 12 бадай што гмінаў, у якіх беларусы складалі больш за 20%. Чаму 20%? Бо так, паводле заканадаўства пра меншасці, такая, як бы, колькасць дастатковая для таго, каб мець магчымасць у гміне ўводзіць дадатковую мову. І вешаць таксама інфармацыйныя табліцы гэтыя на ўездзе ў вёскі на двух мовах. Гэта вельмі файна. Вось, напрыклад, як у Орле, для мяне было проста здзіўленнем, калі я Орля, ўбачыла. так, Орля тут адзіны такі прыклад, бо рэшта гмінаў чамусьці пабаялася гэтага зрабіць, хаця такія магчымасці былі. Дык вось тады было 4 гміны, дзе беларусы былі ў пераважнай большасці. Вось як. Яны былі большасцю, і там палякі былі меншасцю. Напрыклад, гміна Дубічы царкоўная на той момант беларускую нацыянальную прыналежнасць у перапісе 2002 года падала 87% жыхароў. Гміна Орля каля 80%, Чыжы каля 80%, Нараўка, Клішчэлі. Былі такія гміны, дзе беларусаў была большасць. У 2011 годзе я сам быў сведкам таго, як частка гмін гэтыя 20% ўжо не мела. То бок тады знікла гэтая магчымасць уводзіць дадатковую мову. А апошні перапіс таксама паказаў, што і ў тых гмінах, там Дубічы, Орля, Чыжы, Гайнаўка, там беларусы сталі ўжо меншасцю. То бок менш за 50% насельніцтва гэтых гмінаў называе сябе беларусамі. Гэта таксама звязана, можа, з тым, што, так як кажу, 80 гадоў мяжы,
з 44-го года яно прывяло да таго, што нават адчуванне гэтай супольнасці з беларусамі з Беларусі з кожным пакаленнем усё меншае. Так, цяпер моладзь можа не да канца нават разумее, чаму яны маюць быць беларусамі, як это так быць беларусамі. Іхныя бацькі не прыехалі, яны не ведаю, нарадзіліся тут, бабулі, дзядулі, усе, і чаму яны беларусы, і што яны маюць супольна з Лукашэнкам і Беларусю, моладзь на Беласточчыне часам не разумее. То бок гэта ўсё ж такі залежыць ад выхавання ў сям'і. Ад адукацыі, выхавання ў сям'і. Перадусім выхаванне ў сям'і, так, гэта першая справа, але таксама адукацыя, інстытуцыянальная адукацыя, гэта вельмі важна. Добра, пра адукацыю мы з табой, гэта такая велізарная тэма, якая мяне вельмі цікавіць. Мы асобна з табой выкрыем нейкі час, пагаворым на гэтую тэму. Окей, Дзміцер, раскажы мне, калі ласка, з твайго пункту гледжання, вось было, ты казаў, у 11-м годзе на перапісе насельніцтва было 50 тысяч беларусаў, так, на Падляшшы? У 2002-м, у 11-м 46, калі не памыляюся, а апошні перапіс гэта 23 тысячы. 20, то бок у палову, можна сказаць, за гэтыя гады. Гэта збольшага ўсё ж такі маладыя людзі перастаюць пісаць сабе, записываць сабе. Гэта ж ўсё ж такі на паперцы. Гэта проста перапіс Я думаю, падаецца. што маладыя людзі перасталі сябе записваць яшчэ раней. У папярэдніх перапісах тады проста яшчэ жылі тыя людзі, якія сябе лічылі, былі свядомымі беларусамі, акрэслівалі сябе як беларусы. Беласточчына гэта рэгіён з тэрыторыі найбольшага змяншэння колькасці насельніцтва. Тут за чаго гэта сталася? Мяжа. Я думаю, што мяжа гэта першая. Ад мяжы людзі ўцякалі. Так, жыць пры мяжы ў глухім куце, дзе не маеш ні інфраструктуры, ні нармальнага жыцця. Гэта прыводзіла да таго, што проста з гэтых вёсак прымежных людзі выязджалі. І плюс таксама беларусы не жылі багата. Беларусы не жылі на добрых землях. Так, вядома, што тут ёсць людзі, якія маюць даволі вялікія гаспадаркі, але вельмі часта гэта былі невялікія гаспадаркі, гэтыя палоскі, якія там між сям'ёй проста не было магчымасці раздзяліць, і калі шмат дзяцей было, то высылалі ў гарады. І, у прынцыпе, у гэтых вёсках штораз менш людзей было. Людзі выязджалі, так, а старэйшае пакаленне проста, памірае, адыходзіць. Мне здаецца, што ўжо ад нейкага часу можна гаварыць, што беларусы у Польшчы, беларусы на Беласточчыне гэта гарадская народнасць, народ. Бо большасць беларусаў жыве цяпер у гарадах тых свядомых. Перадусім гэта Гайнаўка, Бельск, Беласток. Я хацела запытацца, як мясцовыя беларусы сябе называюць. То бок мы проста беларусы. Я чула такое тутэйшае, не ўсім падабаецца. Ліцвіны, якія яшчэ, можа, ёсць варыянты, каб зразумець. Вось я сустракаю ў вёсцы, напрыклад, жанчынку, якая размаўляе па-беларуску на сваёй мове, на сваёй гаворцы. Але яна не кажа, што яна беларуска, яна тутэйшая. Тутэйшая гэта ўсё ж такі якая? Ці ліцвіны, гэта ўсё ж такі які народ? Вельмі шмат акрэсленняў. Назваць сябе беларусам гэта ўжо такая даволі высокі ўзровень ідэнтыфікацыі і свядомасці. Найчасцей мы скажам, мы пачуем там, што так, сапраўды тутэйшы, так, бо сюль, я сюль, говорю по-свойму, я сюль. З такіх шырэйшых таксама акрэсленняў больш гістарычных, то пудляш. Пудляш, гэта на тую гістарычную частку Падляша, дзе гавораць гэтымі пераходнымі беларуска-украінскімі гаворкамі. Пудляшы, або гавораць на падляшскай мове, як мяркуе Ян Максымюк, напрыклад. А паўночныя ліцвіны, рэдка, яны між сабой, напрыклад, так не акрэсліваюцца. Найчасцей гэтая ідэнтыфікацыя будзе звязаная з нейкай лакальнасцю, так? Я там Дубычкі, я Чарымховскі, Клішчылёвскі, Гарадоцкі, Сакольскі, Навадворскі, то бок нейкая такая лакальная прыналежнасць да мясцовасці, адкуль яны паходзяць, будзе прысутнічаць, але, напэўна, найчасцей мы пачуем палякі.
Палякі. Нават калі гавораць на гаворках, найчасцей пачуем, што палякі. Яшчэ я ведаю такую рэч, што мясцовыя беларусы вельмі не любяць, калі іх называюць меншасцю. Ну вось мы між сабой размаўляючы, вось беларуская меншасць. І вось гэта мясцовым беларусам вельмі не падабаецца. З-за чаго гэта можа быць? Гэта ж не абразліва. Магчыма, гэта такое нежаданне быць меншасцю, звязанае з тым, што меншасць гэта штосьці, што там, не ведаю, нейкае такое іншае, можа горшае, можа яшчэ штосьці. Я звычайна выкарыстоўваю акрэсленне беларуская нацыянальная меншасць або беларусы аўтахтоны, але беларусы аўтахтоны гэта цяжка ўвогуле тлумачыць, хто такія аўтахтоны. Аўтахтоны это тыя, которые жывуць спакон веку на адной зямлі тут вось у гэтым месцы, яны тут не прыезныя, ні з ніадкуль не ўзяліся. Я думаю, што гэта пакуль яшчэ часовы такі падзел наш на частку гэтую з Беларусі і мясцовых беларусаў, каб навонкі прадстаўляць сябе, калі мы будзем думаць пра беларусаў як пра нейкую такую штосьці цэлае, адзінае на Падляшшы, то варта гаварыць ужо пра беларускую супольнасць. Бо як бы там ні было, можа гэтыя кантакты не супер там блізкія і не даюць такога аграмаднага плёну аднаму боку і другому, але яны пачынаюцца. І з часам думаю, што ўсё ж будзе нейкая такая беларуская супольнасць. Цудоўна, то бок лепш не казаць ты з беларускай меншасці, просто сказаць ты беларус. Добра, Дзіміцер, але я хацела вось якую запытацца рэч. Што мы, як мы, прадстаўнікі беларускай дыаспары, можам зрабіць для мясцовых беларусаў, каб падтрымаць гэта жаданне захоўваць беларускую тоеснасць. Каб не было такое, што я, напрыклад, размаўляю з мясцовым беларусам і ёсць між намі нейкае такое, ты прыехаў, а я вось тут заўсёды быў. Як захаваць нашыя дыаспаральныя і мясцовых беларусаў адносіны, каб пры наступным перапісе насельніцтва гэта лічба, якую ты цяпер назваў 20 з нечым тысяч чалавек на Падляшшы, які запісалі сабе беларусамі, павялічылася. Толькі і яшчэ тут дадатковае яшчэ ўздагон пытання, ці варта ўсё ж такі намагацца колькасці, ці варта намагацца якасці? Калісьці святой памяці Сакрат Яновіч, такі беларускі пісьменнік адсюль з Беласточчыны, з Крынак родам, сказаў, што можа варта, каб беларусаў было 7 тысяч, але яны былі свядомыя сваёй беларускасці. Гэта адзіны як бы падыход. Другі падыход, што добра было б, каб іх было як мага болей. Магчыма, што мы тады будзем больш такія важныя. Цяжка сказаць, бо гэта даволі такі індывідуальны працэс самаідэнтыфікацыі, і тут не ўгадаеш, як гэта будзе праз 10 гадоў, а ўжо менш праз 7 гадоў у часе чарговага перапісу насельніцтва. Напэўна, за гэты час варта было б беларусам, якія жывуць у Беластоку, на Беласточчыне, крыху больш увагі звярнуць, або і не толькі так, беларусам у Польшчы ці ў свеце крыху больш звярнуць увагі на культуру беларусаў Беласточчыны, крыху пацікавіцца таксама і гісторыяй, бо гэтая гісторыя як на супольнасць невялікую, якая амаль ніколі не мела падтрымкі з Беларусі, ці гэтай савецкай, ці лукашэнкаўскай, захавалася і мае шмат што распавесці пра сябе, так, што можа быць таксама карысна і рэшце беларусаў, і таксама можа цікаўнасць да гэтай адметнасці лакальнай беларусаў Беласточчыны, яна б паспрыяла якраз адкрыццю беларусаў Беласточчыны. Файна, Дзіміцер, слухай, дзякуй. Мы вось у фундацыі робім яшчэ ладзім разам вельмі цікавыя тиктокі. У гэтых тиктоках мы раскрываем, хто ж такія беларусы мясцовыя. І варта, я думаю, што вам усім, хто глядзіць і хто слухае, звярнуцца да нашага тикток-каналу, напісаць нам каментар, таму што у каментарах мы будзем
адсочваць, што вы пішаце, і гэта будуць, магчыма, тэмы наступных нашых выпускаў. І не толькі ў тиктоку, далучайцеся да ўсіх нашых соцсетак. І нагадваем, што кожны каментар, лайк, падабайка, усё гэта прасоўвае дзейнасць нашага фонду, а мы займаемся тым, што намагаемся захаваць гэтую самую беларускасць тут, на Падляшшы, альбо на Пудляшшы, альбо на Беласточыне. Я так бы больш акрэсліў, каб уключыць і тое Пудляшше, і тую Чорную Русь. Адным словам, увесь гэты арэал, дзе беларускасць у розных праяўленнях можна яшчэ шукаць. Добра, Дзміцер, дзякуй за класную размову, но ты памятаеш пра маю валізу з пытаннямі. Пытанняў шмат, таму да сустрэчы ў наступным выпуску. Да сустрэчы.